Францішка Уршуля Радзівіл была адзінай дачкой Януша Вішнявецкага і Тэафіліі з роду ляшчынскіх. Бацька пісаў духоўныя трактаты, дачка пісала вершы. Яблычак ад яблыні. Відавочна, адзіную дачку вельмі любілі. Так любілі, што яна заставалася дома да 20 гадоў. Па мерках таго часу старая дзева. Парушыў сямейную ідылію Міхал Казімір Радзівіл. Трэба сказаць, Міхал быў хвацкі хлопец. Ужо ў 14 гадоў заляцаўся да пані, якую кахаў брат. У лютым 1725 года ён прыехаў у Чартарыск да Вішнявецкіх сватацца. Праўда, нявесту яшчэ не бачыў. Было цёмна, сядзелі пры свечках, і ў змроку Міхал прыняў за нявесту зусім іншую жанчыну. Паглядаў на яе, паглядаў, ажно пакуль муж той пані не прапанаваў Міхалу пазнаёміцца з княжной Уршуляй. Вяселле згулялі ў красавіку таго ж года. Уршуля перажыла 33 цяжарнасці. Заканчваліся яны няўдала, а з тых дзяцей, што нарадзіліся, выжылі толькі 4. Да старасці дажыў адзін Караль, пані-каханку. Францішка вельмі любіла мужа і сына, і з абодвума нацярпелася. Муж любіў пагуляць, а сын аказаўся наравістым ды свавольным. Трэба сказаць, Міхал Казімір быў самым багатым магнатам у каралевстве. У Нясвіжы пастаянна ішлі банкеты, паляванні, танцы. Уршулі гэта не падабалася. Не спадабаўся ёй і той спектакль, які паставіла ў Нясвежу ў 1740 годзе вандроўная трупа. Уршуля вырашыла зрабіць свой тэатр. У ім ставілі камедыі Мальера і Вальтэра, пакуль княгіня не пачала пісаць п'есы сама. Пра што? Пра неабходнасць адукацыі, пра жаночыя цноты, пра тое, як кепска здраджваць жонцы, пра вернасць радзіме і рэлігійным поглядам. Характар п'есы мелі павучальны. Уршуля стала першай жанчынай-драматургам на нашых землях не дзеля славы. Яна спадзявалася, што зможа дагрукацца да мужа, давесці яму правільны лад жыцця роўна як і сыну. Зрэшты, Міхал не так часта прысутнічаў на пастаноўках, збольшага быў у раз'ездах. Уршуля самастойна кіравала замкам, упарадкавала архіў і бібліятэку, нават абараняла Нясвіж ад маскавіцкіх наездаў. Найчасцей Уршуля пісала пра каханне. Цікава, што нарадзілася яна напярэдадні Дня Святога Валянціна. Уршуля верыла, што сапраўднае каханне можа змяніць чалавека да лепшага. Сюжэты для п'ес брала з сярэднявечных драм, казак, антычнай міфалогіі. Ролі ў спектаклях выконвалі сваякі, госці ды прыдворныя, настаўнікі танцаў і спеваў. Да масавых сцэн прыцягвалі прыгонных і нават жыхароў Нясвіжа. Творчасць Уршулі Радзівіл падзяляюць на 2 перыяды. Спачатку яна пісала вершы і лісты мужу, потым захапілася п'есамі, якія пісала да самай смерці. На пачатку гэта былі камедыі. Першую «Дасціпнае каханне» паставілі летам 1746 года. Тады тэатр яшчэ не меў свайго памяшкання і сцэну збудавалі пад адкрытым небам. Для знатных паставілі канапы, дробная шляхта і вайскоўцы глядзелі стоячы. Праз нейкі час княгіня перайшла да трагедый. Першай стала п'еса «Суддзя пазбаўлены розуму». Гісторыя пра 3 сясцёр, якія загінулі за хрысціянскую веру. У 47 гадоў Уршуля захварэла. Яна яшчэ ставіла п'есы. «Show must go on», так бы мовіць. Апошняй пастаноўкай стала опера «Шчаслівае няшчасце». Музыку, дарэчы, пісаў прыгонны скрыпач Ян Цэнтыловіч, якога Радзівілы адмыслова пасылалі вучыцца ў Рым. А пасля былі доўгія месяцы хваробы. Тым не менш, Уршуля паехала ў горадню, каб пабачыць мужа перад яго ад'ездам у Дрэздэн. Стаяў май. Па дарозе княгіні стала зусім кепска. Спыніліся пад Наваградкам. Міхал не адыходзіў ад ложка каханай, а калі жонка памерла, з гора згубіў прытомнасць. На другім тыдні гэты пішучы яшчэ ледзьве жывуя. Так ён пісаў у дзённіку, а праз паўгады знова жаніўся. Пасля смерці Уршулі яе творы сабраў у кнігу «Не муж», прыгонны акцёр. Увесісты фаліянт пад назваю «Камедыі і трагедыі, складзеныя яснавельможнай княгіняй з князёў вішнявецкіх карыбутаў Радзівіл», уключыў 9 камедый, 5 трагедый і 2 оперы. Пасля смерці князя п'есы Францішкі Уршулі Радзівіл перайшлі ў бібліятэку замка. Яны выклікалі цікавасць даследчыкаў толькі ў 20 стагоддзі. Литературные таланты помогли Францишке Уршуле превратить Нясвиж в культурный центр страны. Для белорусов и поляков Францишка Уршуля Радзівіл – первая писательница. Она оставила после себя множество драматургических произведений. Ее перу принадлежат около 80 стихотворений и 16 пьес, написанных на польском и французском языках.
Долгое время ее имя было известно только в узкой среде, но сейчас произведение Франтишка и Уршули Радзивилл можно свободно прочесть на белорусском языке. Сегодня в театре имени Янки Купалы идет спектакль «Выкрадание Европы» альбо-театр Уршули Радзивилл, посвященный придворному театру Франтишка. Елена Скирман была талантливой художницей и скульптором. Она родилась в 1827 году на Пинщине, родовом поместье Колодное, которое принадлежало древнейшему шляхтецкому роду Скирмантов. Ее мать была родной сестрой Наполеона Орды, музыканта и художника, имя которого мы также для себя открыли совсем недавно. Девочка была желанным и любимым ребенком семьи и уже в детстве удивляла учителей по живописи своим талантом. Художественные способности проявились, когда Елене было 4 года. Однако счастье омрачало болезнь, глаз, которая проявилась с рождения и преследовала ее уже всю жизнь. Елена училась живописи у известного виленского пейзажиста Винсента Дмуховского, путешествовала по Европе и продолжала учиться живописи. Чаще всего она писала портреты, а однажды даже скопировала почитаемую героическую икону Божьей Матери. После ее захватила скульптура. Женщины тогда не занимались этим ремеслом. Желание Елены стать скульптором оказалось смелым. Стоит отметить, что в те времена словосочетание «женщина-скульптор» звучало очень дерзко. Но, тем не менее, она стала лепить скульптуры из гипса, делать медальоны. Одна из самых известных ее работ – набор шахмат, где вместо привычных фигурок появились исторические персонажи, участники польско-турецкой войны. И, может, талант Елены Скирман нашел бы еще больше воплощений, если бы она жила в другое время. Однако в 1863 году началось восстание, в котором художница и ее муж приняли участие, а дальше их ожидали бесконечные ссылки. Сначала Тамбов и Кострома, затем Крым. В последней ссылке Елена тяжело заболела и в возрасте 46 лет ушла из жизни. Ее прах перевезен на родину в Пинск. Могила сохранилась и до наших дней. После смерти художницы в 1876 году искусствовед Бронислав Залесский опубликовал ее дневник под названием «Життя Литвинки». Не так давно эта книга была переиздана. Теперь можно познакомиться с этой сильной и талантливой женщиной непосредственно через ее мемуары. Ганна Цюндзявіцкая – аўтарка сапраўднага бестселера 19 стагоддзя. Кніга «Літоўская гаспадыня» дапамагла сотням беларускіх сем'яў пасля вайны 1812 года ва ўмовах эканамічнага крызісу, як сказалі б мы цяпер. Ганна паходзіла з роду Прушынскіх і нарадзілася 18 ліпеня 1803 года ў Каралішчавічах. Што сімвалічна, у савецкі час тут знаходзіўся дом творчасці пісьменнікаў. Бацька Ганны Міхал Прушынскі быў мінскі падкаморы, вырашаў судовыя спрэчкі аб межах маёнткаў. Маці Тэкля з Валянскіх. Адукацыю Ганна атрымала дома і ў пансіянаце Дэйбла ў Вільні. У 23 гады яе выдалі замуж за барысаўскага шляхціча Юзафа Цюндзявіцкага. Павянчаліся ў Заслаўі, а жылі ў Кішчынай Слабадзе за 80 кіламетраў ад Мінска. У Ганны было 6 дзяцей, 2 сыны і 4 дачкі.
У доме Цюндзявіцкіх часта прымалі гасцей, у тым ліку паэта Антонія Адынца і першага беларускага археолага Яўстафія Тышкевіча. У 45 гадоў Ганна стала аўтаркай бестселера, праўда ананімнай. Літоўская гаспадыня выйшла ў Вільні ў 1848 годзе. У кнізе 16 раздзелаў, якія апавядаюць, як даглядаць кароў, валоў, авечак, свіней і птушку, як захоўваць і гатаваць мяса і рыбу, як вырабляць масла і сыры, пекчы хлеб, рабіць салодкія прысмакі і алкагольныя напоі. Ёсць раздзел і пра касметыку, і пра выхаванне прыслугі. Поўная назва кнігі добра адлюстроўвае змест. Літоўская гаспадыня ці навука аб утрыманні ў добрым стане хаты і забеспячэнне яе ўсімі прыправамі і запасамі кухоннымі, аптэкарскімі і гаспадарчымі, а таксама гадаванне і ўтрыманне скаціны, птушкі і іншай жывёлы адпаведна спосабам найбольш выпрабаваным і правераным вопытам і да таго ж самым танным і простым. 108 кулінарных і аптэчных рэцэптаў і любы інгрэдыент знойдзеш у вёсцы ці на местачковым кірмашы. Ведала Ганна, як фаршыраваць галовы парсюкоў, каб яны ўпрыгожвалі стол. Умела рабіць парашок з баравікоў, ракавае масла і настойваць наліўку для дам. Пры гэтым, аднак, зазначала, прыгажуням на моцныя напоі налягаць не варта. Нават па беглым аглядзе зместу заўважна, пісала Ганна, не для багатых людзей. Многія беларускія сем'і зведалі матэрыяльныя цяжкасці пасля напалеонаўскіх войнаў. Ганне было 9 гадоў, калі яна назірала, як бацькі ратуюць маёнтак ад галечы. Многія іх суседзі сталі банкрутамі. Фамільныя рэліквіі траплялі ў ламбарды. Але сям'я Прушынскіх выстаяла, адмовілася ад паслуг аканомаў і сама сачыла за гаспадаркай. Сапраўднае аўтарства літоўскай гаспадыні раскрыў даследчык Адам Мальдзіс. Сапраўдная, бо доўгі час аўтаркай лічылася Вінцэнта Завадская, жонка выдаўца славутай кнігі. Мальдзіс даведаўся пра Ганну Цюндзявіцкую з артыкула Антона Ельскага «Постаці польскіх жанчын з наднёма на Дняпра і Двіны» 1906 года. Ельскі пісаў, што Ганна вызначалася рэдкай патрыархальнасцю звычаяў. Яна была шчыра адданая сваёй сям'і, дом быў адкрыты для ўсіх. Тут, нягледзячы на самую простую абстаноўку, квітнелі заможнасць, гасціннасць і ўзорны парадак. Дзень пачынаўся супольнай малітвай дамачацца ўслух. Калі на свята не мог прыехаць святар, Ганна сама кіравала малітвай і прамаўляла да сялян. Таксама Ельскі называе яшчэ адну працу Ганны – лекарскі даведнік для жанчын, прызначаны для дапамогі вясковаму люду ў лячэнні розных хвароб. Але праца засталася ў рукапісах, якія цяпер знаходзяцца невядома дзе. Што цікава, да гісторыі літоўскай гаспадыні прыклаў руку Владзімір Караткевіч. Ужо вядомы вам Адам Мальдзіс паказаў яму сваю знаходку – арыгінальнае польскамоўнае выданне кнігі. Зацягваючыся беламорнай, Караткевіч доўга гартаў пажаўцелыя ад часу старонкі, потым нешта выпісваў. Асабліва, памятаецца, спадабаўся яму рэцэпт лікёра з крываўнікам, блакітнага па колеры. Караткевіч сказаў, што кнігу абавязкова трэба перакласці на беларускую мову і пацікавіцца, хто яе напісаў. Трэба было б сказаць колькі добрых слоў пра аўтарку, а мы нават прозвішча яе не ведаем. Так што шукаю у сваіх архівах. І Мальдзіс адшукаў. Пасля гаспадыні Ганна яшчэ паспела ўкласці гаспадарчы штогоднік з указаннямі, у якую пару што рабіць па гаспадарцы, і напісаць кнігу пра лячэнне сялян. А ў 1850 годзе памерла. Як пішуць, нечакана, што наводзіць на думку пра невядомую хваробу. Пахавалі Ганну ў фамільным склепе, які перастаў існаваць пасля паўстання Кастуся Каліноўскага. Ожешка родилась на Гродненщине, в семье богатого и хорошо образованного помещика. Она много читала, изучала иностранные языки, музыку, живопись и понемногу училась писать литературные произведения сама. Сегодня с именем Элизы неразрывно связаны ее самые известные произведения «Хам» и «Над Неманом», которые стали классикой белорусской литературы. Ожешка также увлеклась лекарственными травами, собирала их и даже написала книгу о растениях родного края. Писательница не осталась в стороне от революции 1860 года. К тому же она активно занималась общественной деятельностью и много сделала на благо Гродно, где сегодня работает ее дом
музей